Чалавек і прырода спакон вякоў у гармоніі. Па меншай меры так павінна быць. І менавіта аб гэтым выстава, кожны экспанат якой яркае пацверджанне думкі. Раней наши продки не вылучали себе над природой, а были одним целым с природой. И вось природные символами рознымі яны упрыгожвалі свае дамы. Гэта бачна на вышыўцы, у вышыўцы, гэта бачна у ткацтве, у выцінанках, разьбе, прадметах інтэр'ера, дэкаратыўна-прыкладным мастацтве. Ужо ў пачатку выставы невялікая водная экспазіцыя выява птушак у першабытнай этнаграфіі. Менавіта гэтыя прадстаўнікі прыроднага асяроддзя сталі важным элементам у творчасці беларускага народа. Птушкі, яшчэ яны заўсёды сімвалізавалі нешта нябеснае, блізкае да Бога. Нашы продкі лічылі, што птушкі ляцяць на зімоўку ў вырай. Ад слова рай таксама некуды да Бога ляцяць зімаваць. Таму вось менавіта птушкі сталі сімвалам нашай выставы. Бусел – прадвеснік шчасця і росквіту, лебедзь – сімвал вернасці. Крылатых насельнікаў нябеснай прасторы продкі надзялялі рознымі здольнасцямі, звязвалі з імі шэраг прыкмет і павер'яў. Таму і з'явіліся выявы птушак у хатах. Іх малявалі, вышывалі, ткалі, выпальвалі і выразалі на дрэве. І вось зараз у адным памяшканні экспанаты разнастайнай па матэрыялах і тэхніцы выканання. Яны прадстаўляюць самыя розныя віды народнай творчасці – ткацтва, вышыўку, драўляную этнаграфію, дэкаратыўна-прыкладное мастацтва. Гэта тое, што засталося нам ад продкаў. Выцінанка, скульптура, шчэпавая птушка-абярэг, саломапляценне, лепка з гліны, роспіс па шкле. Экспазіцыя сфарміравана з фондаў музея, вырабаў берасцецкіх рамеснікаў, а таксама прадметаў ад прывабных асоб. Падтрымаў арганізатараў выставы і Бярозаўскі раённы цэнтр рамёстваў, а таксама Брэсцкі абласны камітэт прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Дарэчы, адкрыццё выставы праходзіць не ў звыклых для такога мерапрыемства умовах. Конечно, посетителей сейчас в музее совсем немного, но мы тем не менее надеемся, что эту выставку увидят и жители города Бреста, и наши гости. Планируем также сделать стрим-экскурсию и выложить это на наш YouTube-канал и в социальные сети. Ну а также для наших посетителей доступны онлайн-экскурсии, которые мы можем проводить по их заявкам на всех наших экспозиции, в том числе и экспозиции сектора природы и экологии на любой удобной для них информационной платформе. Такім чынам, сёння ў тых, хто хоча больш даведацца аб нашым краі, яго прыродзе, гісторыі і культуры, ёсць шэраг магчымасцяў гэта зрабіць. Тацяна Калакоцева, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».